Кніга Лявіт, раздзел 24. Далей казаў Господ Маісею: «Загадай сынамі Ізраіля, каб прынесці табе найчысцейшага алею з аліўкавых дрэў, ды празрыстага для пастаяннага гарэння свечак падсвечніка. Будзе рыхтаваць яго Аарон за заслонай, што павешана перад сведчаннем у палацы сустрэчы, каб гарэў заўсёды ад вечара аж да раніцы перад Господам. Гэта пастанова вечная для пакаленняў вашых. Будзе рыхтаваць ён заўсёды свечкі на найчысцейшым падсвечніку перад абліччам Господа. Вазьмі таксама мукі і спячы з яе 12 хлябоў. У кожным хлебе павінна быць 2 десятыя эфы. Пасля пакладзеш іх у 2 рады па 6 у кожным радзе на вельмі чыстым стале перад Господам. Ды пакладзеш на кожны рад найчысцейшага кадзіла. Гэта будзе памятная частка хлеба, ахвяра агнявая для Господа. У кожную суботу пастаянна будуць мяняць іх перед Господам, як дар ад сыноў Ізраіля. Гэта вечная дамова. Яны будуць належаць Аарону і яго сынам, каб спажывалі іх у асвячоным месцы, бо гэта святыя рэчы для яго паміж ахвяр агнявых для Господа. Гэта пастанова вечная. Між сынамі Ізраіля знаходзіўся сын адной ізраількі, якога нарадзіла яна ад егіпцяніна. У лагеры ён палаяўся з адным ізраільцам. Сын ізраількі зблюзніў супраць імя Господа і пракляў яго. Прывялі яго да Маісея. Маці яго называла Саламіт, дачка Дабры з пакалення Дальна. Аддалі яго пад варту, пакуль не даведаюцца, што загадае Господ. Господ сказаў Маісею: «Выведзі блюзнерцу за лагер і ўсе, якія яго чулі, і пакладуць рукі свае на яго галаву, і ўвесь сход укамянуе яго. А сынам Ізраіля скажы: чалавек, які зблюзніць супраць Бога свайго, панясе грэх свой. І хто зблюзніць супраць імя Господа, будзе пакараны смерцю. Увесь сход укамянуе яго, ці ён будзе прышэлец, ці тутэйшы. Хто блюзніць на імя Господа, той будзе пакараны смерцю. Хто ударыць і заб'е чалавека, будзе пакараны смерцю. Хто заб'е жывёлу, будзе абавязаны да звароту. Гэта значыць жывёлу за жывёлу. Калі хто скалечыць кагосьці з суячыннікаў сваіх, то як ён зрабіў, так і яму зробяць. Хай вернецца пералом за пералом, вока за вока, зуб за зуб. Якім чынам ён скалечыў, тое ж самае прыйдзецца яму сцярпець. Хто заб'е жыволу, аддасць іншую. Хто заб'е чалавека, будзе пакараны смерцю. Роўны суд хай будзе ў вас, ці прыхадзень зграшыць, ці тутэйшы. Бо я, Господ, Бог ваш». Потым загадаў Маісей сынамі Ізраіля, каб вывелі таго, хто зблюзніў за лагер, і каб закідалі камнямі. І сыны Ізраіля зрабілі так, як загадаў Господ Маісею.